шановнае спадарства, вітаю! З вами Евген і праект пра баскетбол па-беларуску. Нацыянальная баскетбольная асацыяцыя зараз уваўсю адпачывае на вакацыях. Але гэта зусім не значыць, што сусвет найлепшай баскетбольнай лігі свету застыў да восені. NBA і яе ваколіцы поўняцца падзеямі, навінамі і чуткамі. Пра найлепшыя з якіх вы, дарэчы, даведаецеся з гэтага выпуску рубрыкі «Автоп месяца» за ліпень 2025 года. Ну што, пагналі! З 10 па 20 ліпеня прайшоў чарговы, ужо, дарэчы, 19-ы розыгрыш летняй лігі NBA у Лас-Вегасе. Усе 30 клубаў лігі прынялі ўдзел у гэтым спаборніцтве, правёўшы за гэтыя 10 дзён 76 матчаў, выкарыстоўваючы склады пераважна з навічкоў, другагодак, гульцоў афіліяваных каманд G-лігі і незадрафтаваных гульцоў. Пераможцам сёлетняй летняй лігі зрабіліся Шарлот Хорнетс. Што цікава, гэты зусім нязначны па баскетбольных мерках трафей зрабіўся ўвогуле першым тытулам за амаль 40-гадовую гісторыю франшызы з Паўночнай Караліны. Ну што ж, галоўнае пачаць. Сёлетняе міжсезонне ў NBA распачалося вельмі актыўна і ўжо адзначылася адразу некалькімі гучнымі падзеямі. Так, адзін з самых лаяльных гульцоў сучаснай лігі Майлз Тёрнер цалкам нечакана, прынамсі для мяне, пакінуў Індыяну, якой быў задрафтаваны ў 2015-м, у якой правёў усе 10 сезонаў сваёй кар'еры і з якой у гэтым годзе дайшоў да фіналу NBA. Прычым здарылася гэта не па віне ці жаданні гульца. Кажуць, і сам Майлз, і ягоныя прадстаўнікі вельмі настойвалі на тым, каб працягнуць кантракт з Pacers. Але босы клуба з Індыянапаліса, нават пасля такога звыш удалага для каманды сезону, не захацелі прапаноўваць Тёрнеру больш за 20 мільёнаў на год, каб не плаціць падатак на раскошу. У выніку цэнтравы на правах вольнага агента падпісаўся з Мілуокі, атрымаўшы ад іх кантракт на 4 гады і амаль 109 мільёнаў. Што праўда, Бакс дзеля гэтага вымушаныя былі выкупіць кантракт парваўшага ўсяго пару месяцаў таму ахіл Дэміяна Ліларда. Але гэта ўжо крыху іншая гісторыя. Яшчэ адной гучнай падзеяй гэтага міжсезоння зрабіўся пераход Кевіна Дюрэнта з Фінікса ў Х'юстон. І гучнай гэтая падзея стала не толькі і не столькі таму, што галоўны актар яе KD. Бо будзем шчырымі, мы ўсе ўжо звыклі да гэтага замкнёнага кола, Дюрэнт кудысьці пераходзіць, каб з кімсьці аб'яднацца, у іх нічога не атрымліваецца, Дюрэнт расчароўваецца, таксічыць і кудысьці пераходзіць. Гэты трэйд увайшоў у гісторыю NBA як першы абмен з удзелам ажно 7 каманд. Так, у ім паўдзельнічала амаль кожная 4-я каманда лігі, а менавіта Фінікс, Х'юстон, Бруклін, Голден Стейт, Атланта, Лейкерс і Міннесота. Хто і што з іх атрымаў, вы можаце пабачыць зараз на сваім экране, бо для таго, каб гэта агучыць, трэба было б запісваць асобны выпуск. А вось новаспечаныя чэмпіёны з Аклахомы вырашылі не адзначацца нечаканымі абменамі ці падпісаннямі знакамітых вольных агентаў. Тандер цалкам прадказальна і, на мой погляд, слушна, штосьці там. Тандер цалкам прадказальна і, на мой погляд, слушна засяродзіліся на захаванні свайго маладога і таленавітага касцяка. Так, на пачатку ліпеня былі падпісаныя тлустыя падаўжэнні кантрактаў Чэта Холмгрена на 5 гадоў і 240, а пры пэўных умовах 250 мільёнаў. Джейлена Уільямса
на 5 гадоў і 240, а пры пэўных умовах 287 мільёнаў. І вядома ж, MVP сёлетніх рэгуляркі і фіналу Шэя Гілджес-Александра на 4 гады і 285 мільёнаў даляраў. Такім чынам, Аклахома сабе падаравала хай умоўную, але ўсё ж такі упэўненасць у зберажэнні асновы чэмпіёнскага складу каманды ажно да 2031 году, а сваім маладым гульцам падаравала практычна мільярд даляраў. Цікавая гэта справа лічыць чужыя грошы. Цікавая, але балючая. У ноч на 20 ліпеня у Індыянапалісе прайшоў сёлетні матч усіх зорак жаночай NBA. Ён упісаў сябе ў гісторыю тым, што падчас яго ўпершыню ў паўночнаамерыканскім баскетболе выкарыстоўваліся зоны, затраплянне з якіх залічвалася 4 ачкі. А яшчэ тым, што нападніца Міннесоты Лінкс Нафіса Калье усталявала рэкорд рэзультатыўнасці матчаў усіх зорак WNBA, набраўшы 36 ачкоў. Але адной з галоўных падзей гэтага All-Star Weekend, на мой погляд, стала акцыя гульчынь па барацьбе за свае правы. Так, на размінку перад гульнёй усе ўдзельніцы гэтай падзеі выйшлі ў майках з надпісам «Заплаціце нам столькі, колькі вы нам вінныя». Якраз зараз ідуць перамовы наконт новай калектыўнай дамовы паміж прафсаюзам гульчынь і WNBA. І спартсменкі незадаволеныя тымі ўмовамі аплаты, што ім прапаноўваюць. Глядзіце самі. Папулярнасць лігі і жаночага баскетболу агулам няўмольна расце. Асабліва імкліва пасля прыходу ў мінулым годзе зоркі Індыяны Кейтлін Кларк. Дзякуючы гэтаму WNBA заключыла новы 11-гадовы тэлевізійны кантракт на суму 2,2 мільярды даляраў. Павялічыць колькасць клубаў лігі, а значыць і прыбытак з 13 зараз да 18 ужо ў 2030 годзе. Павялічыла ўнёсак за ўваход новай каманды ў лігу ў 5 разоў з 50 мільёнаў даляраў у 23 да 250 мільёнаў зараз. І пры ўсім гэтым гульчыні WNBA згодна з дзейснай калектыўнай дамовай атрымліваюць менш за 10% ад прыбыткаў лігі. У параўнанні з 49%, якія, напрыклад, атрымліваюць гульцы NBA, гэта проста мізер. Сярэдняя зарплата баскетбалісткі ў жаночай NBA на дадзены момант складае каля 102 тысяч даляраў на год. Тая ж Кейтлін Кларк, дзякуючы якой ліга толькі за минулы сезон зарабіла дзесяткі, калі не сотні мільёнаў даляраў, за той же сезон па кантракце навічка атрымала ўсяго 78 тысяч. У той жа час другі нумар сёлетняга драфту NBA Дилан Харпер усяго з тыдзень таму падпісаў свой першы кантракт навічка на 56 мільёнаў. Усё гэта і зрабілася падставай для такога перформанса гульчынь WNBA перад матчам усіх зорак. Падтрымаем дзяўчат. Вось такімі навінамі і падзеямі адзначылася сярэдзіна гэтага лета ў NBA. А чым вас зачапіў баскетбольны ліпень? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!